Правядзем разам творчую забаўку. Такую арт-тэрапію малявання па незвычайнай тэхніцы. Што нам спатрэбіцца? Трэба ўзяць аркуш паперы, невялікі фармат, заварыць гарбату і дастаць пакецік. Пакласці яго на паперу, трошкі прыціснуць да паверхні і падняць. На аркушы паперы атрымаўся след ад пакеціка гарбаты. Даверцеся першай думцы, якая прыйшла вам у галаву пры разгляданні ўзору. Важная першая асацыяцыя. Падсвядомасць падказвае самы дакладны адказ. Зараз шукайце вядомыя образы. Што вы тут бачыце? Жывёлы, прадметы, фігуры, лічбы. Нам патрэбен аловак і натхненне. Малюем.